Добрый дзень усім добрым людзям. Вось толькі сеў я ў аўто, як у мяне ўзнікла шмат памылак. Бачыце, што робіцца? Усё на свеце, што магло здарыцца, здарылася. Пойдзем шукаць, што ж там такое. Нічога не слухаецца. Вось так. Падкінулі вонкавую станцыю зарадную. Нешта там запішчала ў сярэдзіне. Аўто запусцілася. Памылкі нейкія, усё ж нам паказвае. Зараз паглядзім, што яно тут нам. 3 паведамленні, паркоўка, питание двигателя. Ну, нешта ажыла яна. Ажыла, дзякуй Богу. Добра, што у нас ёсць такі прыстасаванне такое. Але акумулятар пад замену. Замкнулі капот. Ёсць памылка невялікая па батарэйцы. Вось яна. Астатняе ўсё знікла. Ну, рухаемся наперад. Праехалі мы амаль 60 кіложметраў. Усе памылкі зніклі. Но трэба рабіць вынікі, што трэба мяняць АКБ. Усім усяго найлепшага.